Ася, здагадайся, якую жывёлу я загадаў. Ён жыве ў лесе. Так, Ён рые норы. так, Ён спі зімой. так. А ты падскажы. Я ведаю, гэта барсук. Барсук, першая літара Б. Вітаю, сябры! Прывітанне! Вітаначкі! Ой, Юля, а што гэта за прыгожыя дзяўчынкі ў нас сёння? Так, сёння з намі Ася. Ксеня. І таксама слімачок. і я Юля. І разам мы будзем вывучаць літары беларускага алфавіта. Дзяўчат, якую літару вывучаем сёння? Б. Б, як у О. слове? Барсук. Барсук. Б. Сёння мы будзем вучыцца пісаць літару Б. І ў гэтым нам дапаможа паднос, Паднос. манка Манка. і пальчыкі. І пальчыкі. Слухайце мелодыю і паўтарайце за мной рух. Вялікая літара Б. Раз. І раз. І. Яшчэ і шапачка. Так, паспрабуй, калі ласачка, Ася. Складаная літарка, Юль. Раз. І наверх. Раз. І шапочку. Так. Цудоўна. Супер. Выдатна. Цяпер маленькую літару Б. Раз. І раз. Таксама нейкая шапачка. Так, паспрабуй, калі ласачка, Ксюша. Ого! Вельмі прыгожа. Калі мы ведаем рух, як пісаць літару Б, мы зробім руханку для пальчыкаў. Руханку. Паўтарайце за мной. Уявіце барсука, як ён рые нору. Рыем. Рые. А цяпер уявіце барсук на Б. Байдарцы. Як плыве барсук на байдарцы? Ух ты. Грып. Плыве. Так. А цяпер барсук сустрэў бабра. Які ў бабра? Ой. Ой. Хвоста. А які ў зубы ў бабра? Ой, якія зубы. А цяпер уявіце, як бабёр плыве на байдарцы. О, плыве. Ну, неяк так. Пяройдзем да пісьма. І ў гэтым нам дапаможа Я дапамагу. слімачок, таму што вялікую літару Б мы будзем пісаць там, дзе ў слімачка вочкі. Слухайце мелодыю і паўтарайце за мной. Раз. І. Раз. І. Ой, складаная літарка. Складаная. Паспрабуем яшчэ раз. Раз. І. Раз. І. Вось так. Юля, абавязкова выберы самую прыгожую. Я лічу, што вось гэтая літарка мне самая прыгожая. Паспрабуйце цяпер вы, калі ласка. О, выдатна атрымліваецца. Пяройдзем да маленькай літары Б. Як жа пішацца яна? І зноў нам дапаможа слімачок, таму што маленькую літару Б мы будзем пісаць там, дзе ў слімачка галава. Вось тут. Адшукаем яго раток, паставім кропачку і пачнем рух. І раз. І вось так. Паспрабуйце яшчэ раз. Раточак. У маленькай літара Б таксама ёсць шапачка. І так. Вось так. Абавязкова выбірайце самую прыгожую. Мне, напрыклад, вось гэты. Ой. І вось так. Ксюша, цяпер ты, калі ласка. Прыгажосць. Вельмі прыгожа.
Дякую вам, дзяўчаты, і дзякую вам, сябры, што былі з намі. Сёння мы навучыліся пісаць літару Б. І кажам вам, да пабачэння! До побачення! До сустрэчы, сябры! Пакуль!